Прывітанне сябры, гэты відэо здымаю з Любліна, Польша, са студэнцкага інтэрнату. І сёння будзе такі відос уражання, каротенькі аб тым, ці не каротенькі, як атрымаецца, аб тым, як я жыву і вучуся ў Польшчы. Хто сочыць за маімі соцсеткамі, ўжо ведае, што я паступіў па праграме Каліноўскага, я паступіў у Польшу на магістратуру ў будучыні, але пакуль што год падрыхтаваўшы будзе ў мяне так званая зірувка. Гэта год на вывучэнне польскай мовы, перад тым як навучацца на польскамоўнай праграме ў польскім універсітэце. І вось сёння я вам раскажу, як адбывалася маё паступленне, чаму я ўвогуле вырашыў паступіць, якія тут нюансы з бюракратыяй, з дакументамі, што я пабачыў новага ў Польшы, у паляках, якія людзі вакол мяне, ну і гэтак далей. Глядзіце, будзе цікава. Ну, па-першае, чаму я вырашыў паступаць на магістратуру? Я скончыў Еўрапейскі гуманітарны універсітэт і універсітэт Вітаўта Вялікага у ВДУ, у Каўнасе у гэтым годзе. І, адпаведна, трэба атрымоўваць далей адукацыю, бо што такое бакалавр у сучасным свеце, гэта як і ў акадэмічным свеце, так і для працадаўцы гэта асабліва нічога не варта. Ну і каб мець магчымасць прадаць сябе на рынку працы, што, на жаль, прыходзіцца рабіць усім нам, мне трэба будзе, канешне, мець адпаведную адукацыю. І магістр для гэтага неабходная рэч. Акрамя таго, што гэта неабходна для выжывання, скажем так, мне цікава самому працягваць даследніцкую дзейнасць у паліталагічнай сферы, у сферы даследавання Бліжняга ўсходу, і таму я вырашыў ісці далей на магістратуру. Важны момант, у летку дзесьці гэтага года я ўжо паступіў на магістарскую праграму у Лунд, гэта Швецыя, у Лундскі універсітэт, паступіў на магістарскую праграму Middle Eastern Studies, даследаванне Бліжняга ўсходу. Але, прайшоўшы ўсе конкурсы па паступленні, на жаль, я не прайшоў конкурс на стыпендыю. А навучанне там стоіць нешта ў межах 10 тысяч евро, што зразумела для маёй сям'і і для мяне зусім не выцягвальна, ніяк, ні ў якім выглядзе. І таму, скажем так, з паступленнем я пралецеў. І таму я вырашыў падацца на праграму Каліноўскага. Хто не ведае, гэта такая праграма польскага МЗГС для беларускіх студэнтаў, якія не маюць магчымасці працягваць навучанне ў Беларусі, як правіла, з палітычных прычын. І вось я таму падаўся туды. Што я зрабіў? Спачатку напісаў на імейл гэтай праграмы, потым у мяне было суразмоўе ў польскай амбасадзе, дзе мяне пыталіся, я ўжо не памятаю, у якім парадку было суразмоўе, потым дакументы ці наадварот. Карацей, мне было суразмоўе ў польскай амбасадзе, дзе мяне пыталіся пра мою матывацыю, чым я хачу займацца. Ну, у маім выпадку, так як мяне там як бы ведаюць, і асабліва не было ніякіх пытанняў ні па маёй матывацыі, ні па тым, хто я такі. Таму суразмове у мяне прайшло вельмі хутка, літаральна 5-7 хвілін. Акрамя таго, я падаваў усе тыя ж звычайныя дакументы, якія падаюцца на паступленне. Гэта атэстат, дыплом, ну, яшчэ дыплому з ЕГУ у мяне тады не было, ён быў яшчэ ў стадыі выраблення. Сваю дыпломную працу ім паказаў і заяву таксама напісаў, у якой растусаваў, чаму і з якіх прычын я не магу атрымліваць магістарскую адукацыю далей у Беларусі. Вось. Ну і потым прайшоў пэўны час, і мне паведамілі, што я прайшоў адбор і зараз паступіў на гэтую праграму, і паколькі маёй праграмы Middle Eastern Studies, на якую я прасіўся падацца ў магістратуру, яе няма на ангельскай мове, я мушу год вучыць польскую мову і потым ужо вывучаць гэтую, спадзяюся, Middle Eastern Studies на польскай мове. Хаця, зноў жа, па праграме Каліноўскага, як мне расказвалі людзі, якія па яе вучыліся далей, не абавязкова цябе накіруюць менавіта на тую праграму, на якую ты папрасіў. Гэта можа быць нейкая блізкая і сумежная, але я, вядома, разлічваю нармальна давучыць арабскую мову і, канешне же, менавіта ісці на Middle Eastern Studies. Этого мне вельмі хацелася. Вось. І потым паведамілі дэталі па засяленню. Все праз e-mail таксама па прыбыццю, дзе што быць, куды хадзіць, і ўсё. З гэтага момента са мной кантакты ўжо трымала не адміністрацыя гэтай праграмы Каліноўскага, а менавіта адміністрацыя інтэрната і універсітэта Марыі Кюры Складоўскай.
ад якой менавіта ідзе маё зараз навучанне польскай мовы. Вось, я прыехаў у Люблін, гэта, хто не ведае, горад на ўсходзе Польшы, прыкладна ў 160 км ад Брэсту. Мне сказалі ўзяць з сабой пакет дакументаў для засялення, я яго прывёз часткова, і ўсё, прыехаў у свой інтэрнат. Дарэчы, перад гэтым мне прапанавалі 4 інтэрнаты на выбар, якія я хачу заселіцца. І я выбраў вось той, у якім жыву зараз, вось гэта ён, дарэчы, да, мой пакой, гэта мой працоўны стол, халадзільнік, вось. І я прыехаў сюды рана зранку, ужо была чарга з людзей, якія станавіліся на засяленне. 2 гадзіны недзе мы прасидзелі ў чарзе, я і бацькі, якія мяне сюды адвезлі, просидели, дакладней прастаялі ў чарзе, бо стульяў тут не было. Пераважная большасць людзей у чарзе то былі беларусы альбо украінцы, дарэчы. Таксама зноў жа там не хапіла нейкіх дакументаў, прыйшлося пайсці за 30 злотых, прашу адзначыць, зрабіць фотаграфіі для засялення. Ну, карацей, шмат такога бюрократычнага гемаррою было. Потым мне далі ключы ад майго пакою пасля размовы з адміністратарам. І ўсё, я прыйшоў, заселіўся ў свой пакой. Пакой даволі годны, месца хапае, ён прасторны, 2 ложкі, ўсё чыста, прыбрана, хапае месца пакласці свае рэчы, вялікія вокны, атапленне працуе, што яшчэ, халадзільнік стаіць. Карацей, з кепскіх момантаў толькі адзін. На ўвесь інтэрнат няма Wi-Fi. То бок, каб вы разумелі, інтэрнэт у гэтым інтэрнаце, ён праз уключаны кабель. Ты падключаеш кабель да свайго кампа, звычайны LAN-кабель, і тады табе даецца логін, пароль для доступу ў сістэму, і тады ў цябе ёсць інтэрнэт. Калі ў цябе няма гэтага кабелю, як у мяне, ўсё, куры бамбук. То бок, вынаходзь як заўгодна, якія хочаш сабе метады падключэння да інтэрнэту. Хочаш, купляй роутер, хочаш, раздавай сам сабе з мабільніка. Гэта, конечно, страшэнны гемаррой, і я гэтага не чакаў, не быў да гэтага гатовы, і дагэтуль я гэтую праблему вырашаю насамрэч. Ну і далей, як заўсёды з прыездам у новую краіну, у мяне адначасова з навучаннем гэтай польскай мовы пачаліся бюракратычныя гэты ўсе правалочкі з атрыманнем віда на жыхарства, рэгістрацыяй ва ўніверсітэце і рэгістрацыяй у інтэрнаце. Па кожнаму з гэтых месцаў ты мусіш прынесці пакет дакументаў, за многія з гэтых дакументаў ты мусіш заплаціць. Карацей, кожная краіна, калі ты яе прыязджаеш, патрабуе ад цябе грошы і вельмі шмат часу змарнаванага на ўсе гэтыя бюракратычныя рэчы непрыемныя. Да прыкладу, у Літве, калі я засяляўся там, вучыўся ў ЕГУ і рабіў сабе від на жыхарства, мне трэба было заплаціць за від на жыхарства 86 евро. Тут сума для атрымання карты побыту, тут называецца так від на жыхарства, будзе каля 120 евро ў эквіваленце. То бок, ну, гэта грошы, самі разумееце, якія ў студэнтаў даволі рэдка водзяцца. Але хочаш не хочаш, прыйдзецца адваліць, інакш тебе просто, ну, дэпартуюць адсюда, і на твоей вучобе можна будзе ставіць крыж. Адпаведна, зарэгістравацца ў інтэрнаце ёсць у іх, ну, трэба зарэгістравацца спачатку ў інтэрнаце, прынесці фотку, прынесці там, падпісаць дакументы. Потым рэгістрацыя непасрэдна ва ўніверы. Ты падаеш заяву адну, потым тебе трэба рабіць ісці так званае замалдаванне. Гэта рэгістрацыя, як бы прапіска. Паколькі я зараз тут знаходжуся па шенгенскай візе, у мяне яшчэ няма карты побыту, то мне і прапіску зрабілі адпаведна толькі на 46 дзён, колькі у мяне заставалася шенгенскай візы. Адпаведна, каб прайсці зрабіць гэтую прапіску, ты мусіш ісці ў ужонт, урад мясцовы, прыходзіць туды да 7:45 ранку і стаяць яшчэ, сядзець 2 гадзіны ў чарзе, пакуль цябе прымуць. І так з кожнай рэчы. І гэта толькі гаворка зараз пра рэгістрацыю ва ўніверсітэце. Потым зарэгістравацца ў сістэме ІРК, каб табе быў адпаведны доступ да бясплатнага студэнцкага інтэрнэту ў універы. І вельмі шмат такіх дакументаў трэба зрабіць, і трэба вам сказаць, што на карту побыту я яшчэ не падаў дакументы, бо я яшчэ ўсё не сабраў. Тебе трэба пацвярджэнне з універу, што ты там навучаешся, страхоўка, анкета запоўненая, карацей, хапае усяго, і большая частка з гэтага ў мяне яшчэ наперадзе. Зараз некалькі словаў пра інтэрнаты студэнцкія. Тут іх 5 ці 6, і амаль усе з іх знаходзяцца у акадэмгарадку, так званым. Акадэмік называецца студэнцкі інтэрнат у Польшчы, і
яны знаходзяцца ўсе каля гэтага універсітэта Марыі Складоўскай-Кюры. А мову я вывучаю у так званым цэнтруме языку і культуры польскай, які знаходзіцца пры гэтым універсітэце. Там у нас зараз даволі вялікая група, да, і пра інтэрнат, вяртаючыся да інтэрнату, вось, там людзі ўсіх нацыянальнасцей, усіх там моваў, але, канешне ж, пераважную большасць складаюць беларусы і украінцы. Ёсць нават расійцы, якіх я тут насамрэч не чакаў бачыць. Усе інтэрнаты розныя. То бок трэба, калі вы будзеце аглядаць, засяляцца, вам трэба будзе прабіць, які з інтэрнатаў, пра якія ідуць лепшыя ці горшыя водгукі. Я, напрыклад, перад тым, як засяліцца, я чэкаў водгукі ў Гугле. І вам трэба глядзець, дзе, як, па гукаізаляцыі, па чысціні, па рамонце, па наяўнасці ці адсутнасці Wi-Fi, па блізасці да універсітэту, па шумнасці, таму што розныя кантынгенты, розныя людзі жывуць. Ну, зараз, што датычна кантынгента, які тут навучаецца, тут даволі вялікая група. У прынцыпе, мне так падаецца, што ўсе, хто ў гэтым годзе паступіў на ЗРУ-ку, будзе вывучаць польскую мову перад тым, як вучыцца ў польскім універсітэце, яны ўсе зараз сабраныя тут у Любліне. Таму даволі шмат народу, каля 60 чалавек, ну это так навскідку наша група. І акрамя беларусаў і украінцаў, якіх, як я ўжо сказаў, большасць, тут ёсць казахі, расійцы, в'етнамец ёсць, ёсць кітайцы, хлопец з Іраку ёсць. Ну, карацей, хапае такі інтэрнацыянал, самыя розныя людзі ёсць, і калі ёсць цікаўнасць пагаманіць з кімсьці з іншай краіны свету, з іншага краю свету, то тут можна такіх людзей знайсці. Ну і все, канешне, вельмі маладыя, то бок пераважнай большасці па 17-18 год. Зараз, што датычна польскай мовы, мы перад тым, як нас размеркавалі па групах, усяго ёсць 3 групы, ад тых, хто лепей ведае польскую мову, да тых, хто яе ўвогуле не ведае, мы напісалі тэст. І я чамусьці напісаў тэст настолькі добра, што мяне размеркавалі ў другую групу. Гэта пры тым, што я ніколі ў жыцці не вучыў польскую мову, адмыслова не чытаў на ёй, нічога не слухаў. І я думаю, гэта з-за таго, што я вельмі доўга карыстаюсь і карыстаюсь беларускай мовай, то яны ж падобныя троху, і вось нечакана добра напісаў тэст, і зараз я знаходжусь сярод людзей, якія, акрамя мяне, амаль усе раней хоць неяк давучылі польскую мову. То бок альбо хадзілі на курсы нейкія, ці вучылі самастойна. Я ніколі нічога не вучыў, але вось зараз знаходжусь у групе, дзе ўсе на галаву вышэйшыя за мяне ў гэтым плане. І, канешне, першы час былі так пэўныя складанасці, таму што цябе проста кінулі ў такую с корабля на бал, да, что называется, то бок абсолютно невядомую сферу знаний, да, і ты мусіш неяк выплываць. Але ж паціху, патроху неяк вучу ўсё. Трэба сказаць, што насамрэч я 95, напэўна, адсоткаў разумею таго, што мне кажуць палякі. Я 95% разумею таго, што я чытаю, аднак менавіта з вымаўленнем у мяне ёсць пэўныя праблемы, таму што не хапае словарнага запасу. Ну і з арфаграфіяй, вядома, таксама усе іхнія літары, якія словы, якія буквы, якіх гука абазначаюць. Я зараз вывучаю мову ў групе, дзе мы ўжо вучым нейкія звароты, як да людзей звяртацца, як напісаць віншаванне, напрыклад, як расказаць пра свой край. А я нават не вучыў алфавіт, не вучыў лічбы, не вучыў фанетыку. Ну, неяк паціху патроху выграбаю. Паглядзім, тут таксама здаецца экзамен. Ну, яшчэ важна сказаць, што вельмі шмат заняткаў насамрэч. Кожны ранак пары у нас пачынаюцца ў 8:30 і вучымся мы альбо да 12:45, альбо да 13:45. З панядзелка па пятніцу. Плюс 10 раз на тыдзень паказваецца нам фільм на польскай мове, які таксама глядзець абавязкова. Гэта правяраюць, прыходзіш ты на яго ці не. То бок, хто думае, што тут можна прыехаць і лайдачыць, нічога не рабіць на зірушкі, не вучыцца, гэта не так. Калі ты хочаш здаць экзамен і нармальна ведаць мову перад тым, як навучацца, да і ў прынцыпу, калі ты хочаш паказваць нармальныя рэзультаты, табе прыйдзецца вучыцца даволі нармальна. Яшчэ кожны дзень задаюць хатнюю працу, і ты прыходзіш дамоў, яе робіш. То бок паўдня стабільна ў цябе будзе занята вучобай, прытым так, шчыльненька, грунтоўна так.
Ну яшчэ тады ўжо раскажу троху пра Польшу, пра маё ўражанне ад палякаў, ад універу, ад усяго астатняга. В прынцыпе, 2 тыдні гэта такі мінімальненькі тэрмін, калі можна было сфарміраваць такое першае ўражанне, да, такое разбіць ці пацвердзіць нейкія стэрэатыпы. Ну і вось што мне першае кінулася ў вочы, што калі у нас была такая, ну можна сказаць, лінейка, да, урачыстая, калі нашу ўсю групу, ўсю зыруху сабралі ў актавым зале, расказалі вось каму куды ісці, перад тым як мы пісалі тэст, павіншавалі з тым, што мы паступілі, і наша там адна з некая жанчына з адміністрацыі, не памятаю як яна завуць, яна нам всем расказвае: вось вы тут все вельмі добры час праведзеце, мы вам всем там жадаем самага лепшага, аднак будьце уважлівыя, паберажыць, зараз ніхто акрамя вас не патурбуецца аб вашай бяспецы, таму патурбуйцеся аб ёй самі. Не хадзіце ноччу па горадзе, калі вы дзесьці ў горадзе ездзіце дамоў на таксі. Не размаўляйце гучна на іншаземных мовах, бо будзе бачна, што вы іншаземец, і гэта зробіць вас лёгкай ахвярай. Стараецца так прямо і кажа. Будьце вельмі уважлівыя ў завядзенні новых знаёмстваў. Не размаўляйце абы з кем, асцярожна знаходзьце сябе сябраў, ну то бок такое. Я потом пытаўся сваіх аднагрупнікаў, а што гэта, к чаму гэта яна? І яны мне кажуць, што, маўляў, вось тут у горадзе вельмі шмат нацыяналістаў, якія могуць нібыта пабіць за іншую мову, якія не любяць там тых, ну, в прынцыпе, усіх акрамя сябе не любяць, у якіх там польска для палякаў. І яшчэ з адной дзяўчынай я размаўляў з беларускай, яна мне таксама расказвала, што тут вельмі шмат побытавай ксенафобіі, што не любяць мясцовыя жыхары не палякаў. Гэта мне было даволі дзіўна, думаю, што няўжо сапраўды збываюцца гэтыя страшылкі там расійскага тэлебачання пра страшэнных палякаў, пра ксенафобію паўсюль ва ўсходняй Еўропе. Паглядзім, так гэта ці не, але пакуль што магу сказаць, што на сённяшні дзень я не сустракаўся ні з якімі праявамі, ні ксенафобіі, ні пагарды да сябе як да іншаземца, да, то бок бачыш, што ты там беларус, ці там беларускі паспарт дзесьці ў банку, ці там пры рэгістрацыі, усе абсалютна нармальна размаўляюць, все в прынцыпе церпяць твою эту ламаную польскую мову на сумесю беларускіх і украінскіх словаў. Ні разу я яшчэ ні з чым з такім не сутыкаўся, шчыра кажучы. Паглядзім. Вось гэта быў такі мой павярхоўны першы досвед уражання ад Польшы. Калі я буду адсюль з'язджаць напрыканцы гэтага навучальнага году, я запішу хутчэй за ўсё другое відэа, сумірую там уже гэты свой досвед, паглядзім, наколькі ён будзе адрознівацца ад маіх вось гэтых першых уражанняў. А так вельмі шмат чуў, насамрэч, ад розных людзей, што вось палякі такія нібыта ксенафобы, асабліва у Любліне ад таварышаў чуў, што гэта вельмі баноўскі горад, і сапраўды тут нет-нет можна сустрэць нацысцкія налепкі на сценах, графіці там мясцовых футбольных фанатаў, Мотор Люблін, тут такая ёсць каманда. Але такого, каб ось менавіта адкрытых праяваў ксенафобіі, я, шчыра кажучы, не сустракаў. Але важны момант, даволі шмат па горадзе антыментоўскіх графіці я ўжо пабачыў, то бок і ХВДП, і ACAB, там і ўсё, што хочаш. І ўжо 2 разы я заўважыў, што як паліцыя ехала на нейкі выклік з уключанымі мігалкамі. І яшчэ заўважыў, што паліцыя тут патрулюе двары нават, і гэта такія паліцейскія бусікі з закратаванымі нават вокнамі, да, якія звычайна супраць беспарадкаў прымяняюцца. Вось такія, ведаеце, ну, назірання. Але, канешне ж, усё роўна паліцыі тут у разы меней, чым у Беларусі. Яе здесь не так часта бачна, але вось такое агульнае ёсць уражанне, што нейкая крымінагенная напружанасць прысутнічае. Гэта па такіх вось знешніх прызнаках. Але паглядзім зноў жа, як яно будзе надалей. Ну і яшчэ адна рэч, якая, канешне ж, беларусу вельмі моцна кідаецца ў вочы, гэта тое, што калі ты ідзеш нешта тут пакупаць у крамах, усё тут таннейшае. У крамах вельмі вялікі выбар тавараў і ўсё, в прынцыпе, даволі смачнае. То бок, рэальна ўсё на 20-30%, то і болей танней, чым у Беларусі. Ну, я зараз не хачу пачынаць пералічваць там, лічыць гэтыя капейкі, рублі, дзе што па чым, да, хапае такіх відосаў і водгукаў, і многія з вас, думаю, самі ездзяць у Польшу на закупы. Недарма, да, беларусы там Беласток ломіцца, да, ад гэтых беларусаў проста ўжо. Аднак
все равно не перестаешь этому ураживаться. Вот у меня стипендия по программе Калиновского 1250 злотых. Это прикладно 300 евро. Каля 100 евро я отдаю на интернат, и мне застаецца 208 евро на жыццё. Что для студента, в принципе, абсолютно больше чым дастаткова. То бок на паесці, яшчэ дзесьці ў кафешку сходить, як я яшчэ не палю и не ўжываю алкоголь, мне ўвогуле класна. И калі ты пачынаеш хадзіць по крамах, вось, напрыклад, навушники я купил за 6,5 рублей у эквиваленте. Вот зараз покажу. Вот. Вось видите, звычайныя такие наушники, я их купил по скидосе у краме за 6,5 рублей. Ну, то бок, гэта реально дзіўна. У Беларусі ты нідзе такого не купиш. То бок, это реально кидаецца ў вочы, что у тебе грошей болей, а выдаткі меней. И раптоўна у тебе на ўсё хапае, у тебе, блин, усё есть. То бок, я як чалавек, які большую частку сваёй жыцці пражыў у стане пастаяннай патрэбы, пастаяннага недахопу фінансаў, да, хранічнага, які ў тебе ўжо просто стаў нормай. Для мяне гэта вось робіцца таким вельмі незвычайным досведам, калі ты просто прыходзіш у краму і купляешь то, что ты лічыш патрэбным. А в Беларусі я прыходжу ў краму, я не гляжу на товары, я не выбираю сярод товаров, я выбираю сярод коштаў. Да, то бок ты не шукаеш то, что тебе трэба, ты шукаеш что таннейшае. А здесь тебе просто на ўсё хапае, і гэта вельмі незвычайнае адчуванне. І, конечно ж, паглядзеўшы на гэта, робіцца зразумела, чаму беларусы так масава з'язджаюць у Европу, у Польшу менавіта, потому что ну просто ўсё таннейшае, а грошай ты атрымоўваеш болей. І ў выніку у тебе просто ўзровень матэрыяльнага твайго дабрабыту, ён у разы лепей, чымсьці ў Беларусі. І гэта пераважвае ўсё, і наяўнасць у Беларусі сацыяльнага асяроддзя, і каранёў, і патрыятызм, і жаданне там рабіць перамены нейкія. Всё гэта на гэтых вагах яно уходзіць уніз у параўнанні тым, што тут ты просто жывеш без гэтай, блин, неспыннай нестачы. Ось, і гэта пасля толькі 2 тыдняў. Вось у меня такое ўражанне, але яно вельмі яўнае. Вось гэта асноўныя мои думкі і назіранні на сённяшні момант. Як я ўжо сказаў, калі ўсё будзе добра, то напрыканцы свайго знаходжання ў Любліне запішу другі відос аналагічны, ужо з больш поўнымі ўражаннямі. Ну і што, подписывайтеся на канал Радикс, не забывайте. Ставьте лайки, кидайте это видео обовязково своим сябрам, кому это может быть цікаво. И не забывайте ставить колокольчик разом с подписаться, как не пропускать наступные видосы. Как бачите, не только політичную аналитику вы у меня можете поглядеть, но и назирание з разных краинов и месцев, где я побывал, пожил. Дякую вам всем за увагу, усім добра и критичного мислення. З вами был Микола Дідок.